Пятница 26 красавіка. У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. 38-е ўгодкі чарнобыльскай катастрофы. 26 красавіка 1986 года выбухнуў 4-ты блок рэактару станцыі. Аварыя на Чарнобыльскай АЭС лічыцца самай вялікай тэхнагеннай катастрофай 20-го стагоддзя. Традыцыйнае шэсце чарнобыльскі шлях праходзіла ў Менску, пачынаючы з 1989 года. Аднак праз няспынныя рэпрэсіі ўжо другі год шэсця ў Беларусі няма. Мемарыяльныя акцыі беларусаў цяпер праходзяць толькі ў замежжы. Рэжым Лукашэнкі ператварае Беларусь у гуманітарны Чарнобыль. Абраная прэзідэнтка Святлана Ціханаўская звярнулася да беларусаў з нагоды ўгодкаў чарнобыльскай катастрофы. Дэмакратычная лідарка зазначыла, што праз амаль 40 гадоў пасля аварыі на ЧАЭС ядравая пагроза для Беларусі ўсё яшчэ актуальная у выглядзе астравецкай станцыі і расійскай ядравай зброі. Наш шлях да будучыні не павінен быць чарнобыльскім. Ён павінен быць бяспечным для нас і нашых дзяцей. Я ўпэўненая, мы абавязкова ўбачым нашу краіну без ядравай пагрозы і без дыктатуры, якая да ўсяго гэтага прывяла. Аб'яднанне кіберпартызаны выклала ў сеціва дадзеныя тысяч супрацоўнікаў КДБ. У боце дэ-ананімайзары вока змагара цяпер дасяжныя дадзеныя больш чым 8600 як дзейных, гэтак і былых супрацоўнікаў КДБ. Бот можа выдаваць інфармацыю на падставе фотаздымкаў, зазначаюць кіберпартызаны. У Падмаскоўі актывістам руху «Альтэрнатыва» удалося выратаваць беларуса з працоўнага рабства. Мужчыну прымушалі жабраваць каля маскоўскіх гандлёвых цэнтраў. Віктор Чыкуноў прыехаў у Расею ў пачатку вясны. У мужчыны з інваліднасцю не засталося ў Беларусі ні жытла, ні блізкіх. Яму прапанавалі падзарабіць і прывезлі ў Маскву. Там у Віктора забралі дакументы ды прымусілі прасіць міласціну, быццам на ўтрыманне ўнукаў. Такім чынам мужчына збіраў каля 9000 расейскіх рублёў штодня. Усе грошы ў яго забіралі арганізатары схемы. І рыба, і мяса. Камітэт дзяржкантролю выявіў больш за 400 кілаграмаў падазронай прадукцыі і масавыя парушэнні ў магілёўскай краме расейскай сеткі дыскаунтараў «Светлафор». Правіральнікі знайшлі 380 кілаграмаў свініны і паўфабрыкатаў без маркіроўкі. Не было пазначана ні даты вытворчасці, ні тэрміну прыдатнасці. Таксама выявілі амаль 15 кілаграмаў пратэрмінаванай вяндліны і 20 кілаграмаў рыбы, якую захоўвалі ў неналежнай тэмпературы. Цяпер краме пагражае штраф да 240 000 рублёў. На мяжы з Беларусю падчас патрулявання памёр польскі жаўнер войскаў тэрытарыяльнай абароны. Як паведамілі ў вайсковай прэс-службе, трагедыя адбылася ўчора непадалёк мястэчка Славатычы Люблінскага ваяводства. Жаўнер 14-й заходнепаморскай брыгады раптоўна адчуў сябе дрэнна і знепрытомнеў. Яго спрабавалі рэанімаваць, даставілі ў шпіталь. Там мужчына памёр. Расійскія войскі пашыраюць зону прарыву каля Ачэрэтнага на поўначы ад Аўдзеюўкі ў Данецкай вобласці. Але абвальвання фронту не будзе, запэўніваюць аналітыкі Амерыканскага інстытуту вывучэння вайны. Са спасылкай на геалакацыйныя здымкі спецыялісты сцвярджаюць, расійская армія ўвайшла ў цэнтры вёскі Салаўёва. Гэта на поўдзень ад Ачэрэтына. З іншага флангу войскі Расіі прасунуліся на 2 кіламетры ў паселішча Новакалінава. Паводле ацэнкі аналітыкаў, у гэтай сітуацыі украінскім войскам усё цяжэй трымаць лінію Бэрдычы, Сэмэніўка, Уманская, справа ад якой адбыўся прарыў. Украінскае камандаванне можа адвесці свае часткі далей на захад, калі палічыць пагрозу занадта сур'ёзнай. Пры гэтым хуткага прасоўвання расейцаў у бок ключавога на гэтым ацінку фронту гораду Пакроўск аўтары зводкі не чакаюць. У Менску пачынаецца сезон фантанаў і атракцыёнаў. З 39 сталічных фантанаў працаваць сёння пачнуць 35. Яшчэ 4 на рамонце. Таксама сёння пачнуць працу атракцыёны ў парках Горкага, Чалюскінцаў і 900годдзя Менску. Кошты на атракцыёны застануцца на ўзроўні леташніх, у сярэднім каля 2,5 рублёў. Не горш за сапраўдных птушак. У бельгійскім Депане прайшоў чэмпіянат па імітацыі крыку чаек. Пераможцам турніру стаў 9гадовы хлопчык з Вялікай Брытаніі. Ад журы, у якое ўваходзілі марскія біёлагі і арнітолагі, ён атрымаў 92 балы са 100 магчымых.
Уоллес, так завуць уладальніка найбольш чаечнага голасу, можа капіяваць розныя крыкі птушак, у тым ліку сігналы трывогі і тыя, якімі птушкі адганяюць чужакоў са сваёй тэрыторыі. І гэта ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Больш падрабязная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю, як заўсёды ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Калі вы глядзіце нас у Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.